Долучайтеся до нашага онлайн-занятку. Пераходзьце, калі ласка, ў гэты профіль, я вас буду чакаць нашай сустрэчы ў прамым эфіры. Вось першы ўжо далучыўся до нас глядач. Давайте далучацца разам, будзем сёння спяваць. Вы шмат пісалі ў мінулым эфіры «Давайте спяваць». Усім памахаю. І сёння мы будзем шмат спяваць, таму што сёння ўжо мы не ў дамашняй студыі, не ў хатняй студыі, а сёння мы ўжо знаходзімся ў цэнтры арт, у нашым утульным 24-м кабінеце, і адсюль сёння пройдзе прамы эфір, дзе мы будзем шмат спяваць. І будзем, канешне, таксама усебакова развівацца, паглядзім некаторыя відэа, паразважаем і пазаймаемся вакальнай тэхнікай, дыкцыяй, артыкуляцыяй і паўторам хуткамоўкі. Таму давайте распачынаць. Можа, зараз до нас далучыцца хтосьці яшчэ. Сёння суботні дзень. Можа, не ўсе маюць магчымасць выйти ў інтэрнэт. Але сёння, пасля гэтага эфіру мы з вами паспрабуем сустрэцца ў прылажэнні Zoom. На самой справе я сама яшчэ не ўмею ім карыстацца, но сёння мы паспрабуем з вами ўжо паразмаўляць у рэжыме рэальнага часу, каб я могла пачуць вас, ваши пытанні пачуць. На самой справе гэта вельмі цікавы вопыт, гэта сучасны такой падыход, таму давайте не баяцца ўбачыць друг друга адзін аднаго, а давайте спрабаваць. Што ж, распачнем мы сёння наш занятак, як звычайна, з простых практыкаванняў, якія нам дапамогуць падрыхтаваць наш галасавы апарат да спеваў. Што мы будзем рабіць? Па-першае, сёння мы з вами возьмем практыкаванне, якое у нас мае назву «Чыстим зубы». Вось сёння мы з вами пачыстим зубы, але, по-мойму, па-музычнаму, для гэтага не патрэбна никакая зубная щётка, патрэбны только ваш язык. Будзем яго размінаць. Давайте з вами правядзем язычком па верхніх зубах, унутры верхніх, па ніжніх правядзем язычком нашым і ўнутры ніжніх. Добра. Зараз покусаем кончик язычка. Не сильно, не моцна. Одну шичку. И другую. Молодчинки. Зараз мы з вами будем уже дышать, и переходим мы до рубрики «Дыши со мной». Давайте будем дышать разом. І розпочнемо з самого такого веселого практикування, якое називається собачка. Будемо з вами дишати, як дишуть собаки. Як будемо гэта робити? Ось так. Давайте робити гэта активно, весело, позитивно. Калі ви правильно гэта робите, на горлышке буде холодок, як ви пам'ятаєте. Хочу вам напомнить, что все эти дыхальные гимнастики, яны таксама являются профилактикой захворванняў дыхательных путей. Таму рабіце гэта часцей, можете паўтараць гэтыя практыкаванні некалькі раз на дню. Гэта будзе вельмі карысна, вельмі полезна, каб все было добра у вас со здароўем. Давайте яшчэ падышым, калі правильно робіце холодок. При гэтым працуе наша дыафрагма. Вспоминаем, что гэта такая за дыафрагма. На кожным занятку мы об этом говорим. Яна разделяет нашу грудную частку от нашего брюха. 1,
Добра. Наступнае практыкаванне таксама, каб размяць наш артыкуляцыйны апарат, гэта практыкаванне жвачка. Вы можете ў каментарях напісаць, які сёння у вас будзе смак гэтай жвачкі. І мне будзе вельмі цікава гэта прачытаць. Ввогуле вызначайцеся за смакам жвачкі і пішыце каментарыі. А мы возьмем по 10, напрыклад, штук, гэта будзе такая вялікая у нас жвачка, і пакладзем гэта ўсё ў роце. І не бойцеся паказацца смешнымі, гэта практыкаванне якраз, каб моцна пажестыкуліраваць і размяць нашы зубы, так, каб нам далей было зручней спяваць. Добра, малайцы, выплюнули. Вельмі большие малайчынкі. І яшчэ одно практыкаванне сёння, якое мы возьмем, гэта практыкаванне даборы. Мы з вами будзем качаць паветра, нібы насосікі, і нашы щёкі будуць падобныя, як у хаміка. Пры гэтым працуе наша дыафрагма. Гэта я вось... Милана отписалась про... Я так подозреваю, что мы все ж таки не в реальном часе находимся, и мое слово доходит до вас крышечку позднее, чем я это говорю. Тому я буду все читать, буду сочинить за тем, что вы пишете, и буду додавать комментарии по ходу деяния всего. А мы вертаемся до наших доборов, продрыхтуем наши щеки и нашу диафрагму, и будем качать. На занятках мы часто это робили, тому вспоминайте, как это все было. При гэтым наши плечи, голова, подбородок, ничего не потребно, ничего не повинно рухаться, повинен працаваць только наш животик. Зараз мы выдохнем все паветра і зробім рэзкі ўдох, як нібы мы спужаліся, і будзем эканомна расходваць наше паветра, выдуваць яго з сабе. Добра. І паўторым гэта яшчэ раз. Паехалі. Выдох. Удох рэзкі. І здуваем. Ручки мы берем по размеру нашего животика. Вельмі вялікія руки не трэба рабіць. І подушечка у нас упругая. Резервное дыхание мы тут не выкарыстоўваем. До апошняга ўдыха не патрэбна рабіць. Дастаткова, вот колькі вам хапае, колькі вам комфортна, толькі столькі і зрабіць. Добра, на гэтым рубрика наша «Дыши со мной», яна заканчивается, и пачынаецца наступная рубрика, рубрика «Заспявайка», наша распеўка. Я вітаю Весну, якая до нас далучылася, менавіта прывітанне. А у нас рубрика «Заспявайка». І сёння гэта будзе такое незвычайнае практыкаванне, якое называецца «Я скакала, плясала». Каб вам было лепей гэта ўсё зразумець, я падрыхтавала вам
гэты тэкст. Зараз вы зможаце яго ўбачыць на экране. Зараз глядзіце, каб было добра бачна. Словы такія. Я скакала, плясала проти новага двара. Ой, лёлі каліна, лёлі ягода маё. Я скакала, плясала проти новага двара. Ой, лёлі каліна, лёлі ягода маё. А зараз паслухайце, як гэта будзе з мелодыяй. Я паспрабую спяваць не надта хутка, каб вы ўсё смаглі зразумець. Калі нешта у вас не атрымоўваецца, ці ёсць пытанні, пішыце, буду адказваць. А слухаем. Я скакала, плясала проти новага двора. Ой, лёлі каліна, лёлі ягода маё. Я скакала, плясала проти новага двора. Ой, лёлі каліна, лёлі ягода маё. Не ведаю, чаму у нас Інстаграм все ж таки вылетае. Вось падчас, калі вяду прамы эфір, увогуле ніякіх замінак не было. Таму правярайце, і уваходзьце ізноў, і будзем працягваць наш занятак. Потым поўную версію можна будзе паглядзець на нашым YouTube-канале Арацэечка. Там будзе адрэдактыраваная версія гэтага занятку. Таксама ўсё можна будзе паўтарыць, праглядзець. А мы вяртаемся. Давайте першую строчку мы зараз праспяваем з вами з мелодыяй. Я скакала, плясала. Мы с вами поскачем и у мелодии, не только со словами я скакала, плясала. Давайте попробуем разом. 3, 2, 1. Я скакала, плясала. Зараз давайте я подыграю. Я скакала, плясала. Да. Так, далее. Проти нового двора. Споем. Тут нема ніяких распевов, подскоков. Просто звичайная мелодия. Проти нового двора. Давайте другую строчку. Проти нового двора. Добре, а зараз давайте злучим першую строчку і другую строчку. Послухайте, як я вам проспіваю. Я скакала, плясала проти нового двора. А зараз з мелодией я буду подыгрывать и спеваем разом. 3, 2, 1. Я скакала, плясала проти нового двора. Зараз третья и четвертая строчки. О, я вам проспеваю, послушайте. Ой-лё. Так само качаемся, скачем. Ой, лёли, калина, лёли, ягода маё. Попробуйте скопировать мою манеру спевов. Маё. Нібы нас нехто укусил комарик, нібы комарик нас укусил. Маё.
паспрабуйце некалькі разоў, так як я. Маё, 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 ой-лё, ой-лё, ой-лё і маё. Першае ой-лё. І ой-лё. Другое маё. Маё. А зараз третью, четвертую строчку будем... Можно, чтобы не... Можно. Давайте поспеваем третью, четвертую строчку. Я буду трошечки тишей подпевать. Ой, лёли, калина, лёли, ягода моё. Давайте поспробуем третью и четвертую строчку, как вы проспевали сами. Как я вам не перешкоджала, я пролечу 3, 2, 1, и вы распочнете петь. Як у вас отрымается. Поехали. 3, 2, 1. Добре. А зараз усю попівочку заспіваємо разом, а потім ви самі заспіваєте. Один раз со мной и другий раз сами. Поехали. Я скакала, плясала проти нового двора. Ой, лёли, калина, лёли, ягода моё. Добре? А зараз ваша черга. Поехали. 3, 2, 1. Надеюсь, что у вас атрымалася праспяваць гэтую папевачку, і яна вам спадабалася, потому что гэта не просто такая папевачка, гэта увогуле частка песні. Спадзяюся, что у вас все атрымліваецца, все добра атрымліваецца, і все атрымаецца у вас абавязкова. А мы переходим до наступной рубрики, якая называется «Хуткамоўкі». С вами мы уже выучили некалькі хуткамовак, і сёння будзе яшчэ одна новая, цікавая, смешная, таксама, каб ваш настрой быў больш бодры, вясёлы і радасны. Давайте зноў паглядзім на наш экран, і зараз тут будзе тэкст нашай хуткамоўкі. Сёння яна гучыць так. Я нікому ніколі нічога ніякага, а калі што якое, дык што там такое? Можна яшчэ дабаўляць тут інтанацыю. Гэта такі ўзровень з зорачкай. Я нікому ніколі нічога ніякага, а калі што якое, дык што там такое? Поехали. Давайте читать разом. Калі я вам перашкаджаю, давайте я буду даваць толькі вам накірунак. Но давайте зараз паспрабуем разом. Яшчэ раз у нехуткім тэмпе. 3, 2, 1. Я нікому ніколі нічога ніякага, а калі што якое, дык што там такое? Паспрабуйце зараз прачытаць самі. Дам вам некалькі секундаў, каб вы змаглі самі прачытаць услых з інтанацыяй. Поехали. 3, 2, 1. Добре. А зараз паспрабуем разом. 3, 2, 1. Я нікому ніколі нічога ніякага, а калі што якое, дык што там такое? А давайте крышечку хутчэй.
Я нікому ніколі нічога ніякага, а калі што якое, дык што там такое? Добра. А яшчэ хутчэй? Я нікому ніколі нічога ніякага, калі што там якое, дык што там такое? Добра, давайте зараз я пралічу таксама 3, 2, 1. Дам вам таксама хвіліначку, каб вы смаглі прачытаць, каб я вам не перашкаджала, тому што менавіта можа мы не можам пачаць разам. Давайте я пралічу, і вы паспрабуйце некалькі разоў хутка-хутка гэта прачытаць у тым тэмпе, якім вам зручна, камфортна, але з ускарэннем ўсё ж такі. Паехалі. 3, 2, 1. Добра. Малайцы, спадзяюся, што ў вас все атрымалася, і гэта хуткамоўка вам спадабалася. Тут мы задзейнічалі літары N, M, Ч, і яшчэ такой узровень з зорачкай, гэта дадаць інтанацыю гэтай нашай хуткамоўкі. А мы зараз вяртаемся да мяне. І у нас будзе наступная рубрика, і гэтая рубрика называецца «Слухаем музыку». І каб вы трошечки адпачылі, каб ваш галасавы апарат таксама адпачыў, мы з вами сёння паслухаем две кампазіцыі, якія я падрыхтавала для вас. Я вам раскажу пра іх трошечки, таму што распачнем мы з кампазіцыі. Гэта кампазіцыя беларускага вельмі такога знакамітага ансамблю. Ён называецца «Камерата». Можа, вы чулі калісьці, можа, калісьці былі на канцэртах гэтага ансамблю. У чым яго такая асобнасць, асаблівасць? У тым, што гэтыя спевакі, іх там, не буду блытаць, 6-8 чалавек, і ўсе яны спяваюць акапельна. Мы з вами гаварылі, што акапельна гэта спевы без акампанемента, без ніякіх інструментаў. І вось гэтыя спевакі, яны сваімі галасамі імітуюць вось гэтыя музычныя інструменты. Хтосьці басовыя інструменты, вось паразважайце, што такі за басовыя інструменты. Бас-гітары, гэта нізкія інструменты, якія іграюць у нізкім рэгістры. Таксама усялякія яны віртуозны выконваюць голасам рэчы. Но не будем вас томить и долго про гэта расказваць. Лепей один раз паслухаць и один раз убачыць, чым 100 раз паслухаць. Давайте послухаем «Камерата», а песня называется «Знічка». Мы праслухаем яе фрагмент, і вось паразважайце на самой справе, што вы адчуваеце сваімі вушамі. Вам кажется, што гэта акампанемент інструментаў ці гэта чалавечы голас. Падумайце, але падсказка вам ужо дана, гэта все ж такі галасы, але паслухайце свае пачуцці і пішыце ў каментарі.
дуэты галасоў, якія спяваюць нібы інструменты. Вось якія інструменты вы чуеце? Можа скрыпку, можа акардэёны, можа баян, можа яшчэ што. Напішыце, якія інструменты менавіта на ваш погляд імітуюць вось гэтыя чалавечыя галасы. Вяртаемся да вас. Вельмі прыгожая музыка, і да яе хочацца звяртацца і слухаць яшчэ. Таму находзіце ў інтэрнэце, можна і ВКонтакце знайсці, і на любым музычным партале ансамбль Камерата. Песня «Знижка», але ёсць і іншыя песні, якія таксама цікава паслухаць і цікава развівацца, таму што мы з вами маленькія вокалісты. Гэта вокалісты-прафесіяналы, якія выконваюць музыку прафесіянала. Трэба імкнуцца і вучыцца. А словы тут такія: знічка — гэта ночка. Не знайсці мне такую у белым небе, а нідзе. Вельмі такой прыгожы тэкст, вельмі мілагучная песня. Дык вось, калі ў вас сумна на душы зараз, ці вам можа адзінока, можа вам сумна, паслухайце гэту песню, яна вам надасць менавіта той добры настрой. Я вам прапаную. А мы зараз з вами пераходзім да наступнай рубрыкі, але ўсё роўна хачу вас заставіць паразважаць яшчэ трошачкі. Паразважаць і паслухаць, таму што сёння мы такую тэму затронулі акапельных спеваў. Я вам ужо сказала, што акапельныя спевы — гэта спевы без акампанемента, без ніякіх інструментаў. І сёння мы з вами яшчэ паслухаем музыку, але не толькі паслухаем, трошачкі паглядзім, і потым ужо будзем спяваць. Дык вось, гэта ісландская спявачка Эйвен Пестадор. Яна спявае народныя песні, але ісландскія народныя песні. І яна выконвае іх акапельна, але сваім голасам яна таксама выконвае вельмі віртуозныя рэчы. І вы зараз іх можаце паслухаць. Гэта не толькі спеў, але і гарлавое такое, гарлавы спеў з даданнем нашага гучання горла. Вот што гэта такое, вы зараз убачыце на экране. Гэта вельмі таксама цікава, і гэта спявачка вельмі таленавітая. Таму прапаную вам ўсё ж такі паглядзець гэты 2 хвілінкі уважліва, а потым мы будзем з вами спяваць. Паехалі!
Дзякую, што былі ўважлівымі. Вось мы з вами гэта відэа праглядзелі, як можна спяваць і ў грудным рэгістры, так? Зразумела, у нізкім. Калі я вам на занятках гавару, што ў нас тут бархатнае ажырелле, вось гэта грудны рэгістр. І ў галаўным, калі вельмі высокія ноты, так? Вось гэта у яе, у гэтай спявачкі добра працуюць вось гэтыя два рэгістры, яна іх добра спалучае. Гэта вельмі складана. Ну што ж, думаю, вы запомнілі ўсё. Спадзяюся, што вам было цікава. А зараз мы пачынаем спяваць. І распачнем мы з песні. Увогуле, у нас ёсць сёння ў праграме некалькі песень, якія я хачу з вами выканаць. Гэта песні, якія мы спявалі учора, «Базар» і «Ой, музыкі». Гэта песня «Унда», гэта песня «Месяцы даграе», «Стукалка» і песня «Кучерочкі». З чаго хацелася б вам распачаць? Пішыце ў каментарыях. А я думаю, што мы сёння распачнем з песні «Базар». Рубрика «Спяваем разом». Поехали! Торговали, а я гроши получили, все в карчонцы положили. Большой разбазарился, казак молодой поноровился. Базар большой разбазарился, казак молодой поноровился. Хлопцы девок выбирали, до шлюбу рыхтовали, подарки им купляли, моцно-моцно целовали. Добра. Добра. Зараз тут девчонки написали, что хочет проспевать песню «Унда». Давайте, я не маю ничего супраць. И для подсказки я вам поставлю словы, как вы могли бачить их. И, конечно ж, музыка наша. Onda tinggi era tutti te imbra sonda sicura sonda. Onda tinggi era tutti te imbra sonda sicura sonda.
Молодцы. Наступная песня прагучала, што хочаце спяваць кучарочкі. Давайте праспяваем разам з вами. Таксама словы нам дапамогуць. Кучарочкі. Пачакайце, знайду нашых кучарочкаў. Давайте спяваць так. Зараз я падкажу словы. Нікуди они в мяне згубіліся. Поехали. Кучерочки ще й малия, гонять коні до води. Кувар вечора, варвочки, ще й варві, малий, варві, я говор, вонітько, варвоні до води. Кувар вечора, варвочки, ще й варві, малий, варві, я говор, вонітько, варвоні до води. Я ще конік не напився, кучерочок затопився. Я варвіше, ковар, вонік, не вірві, напівірвіся, кувар вечора, варвочок затопився. Я варвіше, ковар, вонік, не вірві, напівірвіся, кувар вечора, варвочок затопився. Поб'ю вокни, поб'ю рами, пошлю к мілце телеграму. Павір виб'ю, овір вокни, павір виб'ю рами, павір вишлю к мілце телеграму. Павір виб'ю, овір вокни, павір виб'ю рами, павір вишлю к мілце телеграму. Не доходить к моей милце. Не верви граммар, вам идет, верви по ней, вервицы, не верви доховар, водить к моей милце. Миллиграммар, вам идет, верви по ней, вервицы, не верви доховар, водить к моей милце. Кучерочки, шей малия, гонять кони до воды. Кувар вечера, варвушки, шей варви, малый, варви, я говор, водить, ковар, води до воды. Кувар вечера, варвушки, шей варви, малый, варви, я говор, водить, ковар, води до воды. Кувар вечера, варвушки, шей варви, малый, варви, я говор, водить, ковар, води до воды. Кувар вечера, варвушки, шей варви, малый, варви, я говор, водить, ковар, води до воды. Молодцы. И давайте наприкінці заспіваємо пісню «Місяці догорає». Місяце догорає, місяце догорає, льолюшки, льолі, місяце догорає.
Сёння з тэхнікай у мяне незначна добрыя абставіны, таму што я не дома, і тут не ўсё так проста. Але дзякую всім за ўвагу, хто ўсё ж такі далучыўся да нашага эфіру і пазаймаўся са мной. Зараз я вас запрашаю усіх спампаваць дадатак Zoom на свой телефон і паспрабаваць далучыцца да онлайн-канферэнцыі, дзе ўжо мы з вами зможам убачыцца ўсе, паразмаўляць, можа быць, і праспяваць у рэжыме рэальнага часу. Таму зараз у Вайберы для вас прыйшла спасылка з запрашэннем на гэтую канферэнцыю, таму пераходзьце па ёй, там ёсць пароль. Заходзьце і будзем далей з вами працаваць. До новых сустрэч!